У лістападзе беларус Пётр Маркелаў правёў флэшмоб акцыю ў краме Ікеі. Ён пратэставаў супраць тавараў, якія, як казаў, маглі вырабляцца беларускімі вязнямі, у тым ліку палітычнымі вязнямі. І вось цяпер крама Ікея выстаўляе рахунак на кампенсацыю за гэтую акцыю. 8500 еўра выходзіць у эквіваленце. І ўжо цяпер Пётр Маркелаў, актывіст Legalize Беларусь, з намі на сувязі. Добрый вечар. Добрый вечар. Пётр, як выглядае сітуацыя цяпер? Ведаю, што быў чарговы выклік у паліцыю. Чым усё скончылася, ці яшчэ гэта толькі пачатак серыялу? Так, гэта пачатак серыялу. Ікея выставіла рахунак 205 тысяч крон, гэта 8,5 тысяч еўра. Там рэчы, якія я нават не кранаў. Ну, пэўна, частка рэчаў была фарбай аблітая, сапсаваная, але я лічу, што гэтая сума завышаная. І гэта сума не будзе выплачаная мной Ікеі, хаця я фармальна пакуль што даў на гэта згоду, бо справа пойдзе пракурору, які прыме рашэнне, ці па якім шляху пайсці. То бок можна пайсці па кароткім шляху і без удзелу майго ў судзе, і калі я пагаджуся выплаціць. Але гэтая сума выплачана не будзе, бо мінулым разам, калі я расказваў пра гэту акцыю ў Белсаце, я сказаў, што я гатовы заплаціць 3000 за доказы. І учора да мяне звярнуўся чалавек, ён просіць трошку большую суму, але справа ў тым, што тканіна з кампаніі Magatex накіроўваецца ў жаночую калонію нумар 4. І гэты чалавек сцвярджае, што ён мае накладныя, якія пакажуць гэты шлях. І незабаве, хутчэй за ўсё, будзе аб'яўлены збор, я аб'яўлю збор, мы збярэм гэтую суму, і мы дадзім урок Ікея і ўсім іншым кампаніям, якія супрацоўнічаюць з аўтарытарнымі рэжымамі. То бок атрымліваецца, што самае галоўнае ў гэтым ва ўсім гэта сутнасць гэтай акцыі. Вы выйшлі на акцыю ў Ікеі, таму што, як лічыце, гэтыя прадукты могуць паходзіць з беларускіх калоніяў. Так я разумею? Так, пра гэта было даследаванне і нямецка-французская Disclose Stats, пра гэта пасля паведаміла таксама брытанская арганізацыя Earthsight, але ўсё ж такі гэтае расследаванне там не хапае доказаў. І зараз я амаль упэўнены, і я спадзяюся, што атрымаецца дастаць цвёрдыя, прамыя доказы, супраць якіх нічога нельга будзе сказаць. І гэта мне падабаецца Ікея. Чаму ў гэтай сітуацыі, як вы гэта бачыце, Ікея, якая пазіцыянуе сябе як фірма, крама з традыцыямі, якая бароніць нейкія вартасці, ахоўвае правы чалавека, там, сям'і і гэтак далей, вам выстаўляе такі рахунак, не ідзе проста ў адступную і не кажа: добра, мы разам змагаемся за тое, за што і вы. Так, ну, па-першае, все гэта грінвошинг і піар. Ікея яшчэ ў 80-х там выкарыстоўвала рабкі тут зняволеных у ГДР. І, ну, я лічу, што яны завысілі троху кошт, каб все ж таки это такая апошняя спроба абараніцца, паказаць, што, ну, все ж таки пастаяць на сваім, сказаць, што мы все ж таки не замешаныя ў гэтым. Таму, ну, калі все ж таки мы заходзім з гэтай пазіцыі, яны павінны, канешне, выставіць рахунак. Прычым нават большы, каб нібыта кампенсаваць нейкія іміджавыя страты. Але самая горшая іміджавая страта гэта ў выпадку з Ікеяй, гэта набываць тавары, якія сапраўды могуць рабіць беларускія палітычныя вязні. Тут нельга гэта нічым адмыць, ніякімі сумамі, ніякімі квотамі. Хіба найлепш было б выйсці і проста сказаць, што мы рабілі гэта, больш гэтага не робім. Чаму ўсё ж такі ў гэтай сітуацыі Ікея не ідзе на такі крок? Так, сапраўды, і я ім гэта канкрэтна прапаноўваў прабачыцца, заданаціць нейкую суму на беларускія праваабарончыя арганізацыі. Ну, але таксама, як бы, ну, магчыма, мясцовае аддзяленне Ікея не ведае, што адбываецца з ланцугом паставак. Таксама такі варыянт магчымы. Ну і па-другое, ўсё ж такі яны, ну, не было доказаў ні ў журналістаў, ні ў мяне, такіх менавіта хардкорных доказаў. Вось, таму, калі яны з'явяцца, сітуацыя можа змяніцца.
Але вы не адступіцеся, грошы плаціць не збіраецеся і ідзеце да канца. Конечно, я не для того рабіў акцыю Ікея павінна заплаціць, каб потым я заплаціў Ікея. І, ну, як бы, што мне пагражае, калі я не заплачу, у меня будзе крымінальная пазнака, і мяне могуць дэпартаваць у Беларусь. І калі я перажыву як бы, катаванні, я, магчыма, таксама потым працаваў бы на Ікею. Ну, вось так гэта будзе выглядаць. Вельмі цікавая сітуацыя. Мы будзем сачыць за гэтай справай. Таксама асабіста ведаю, я ездзіў у Стакгольм у гэтым пытанні, бо мы рабілі сваё расследаванне, і таксама там былі актывісты, якія выходзілі на пратэст і гаварылі жыхарам шведскай сталіцы пра тое, што адбываецца. Не ўсе ведаюць, але дзякуючы такім акцыям гэтыя вочы адкрываюцца. Дзякую і будзем у кантакце, канешне ж, па гэтай тэме. Пётр Маркелаў, актывіст Легалайз Беларусь, быў з намі на сувязі.